Наўрад ці знойдзецца гродзенец, які ніколі не бачыў на Нёмане цеплаход Вольга Соламова. Але для большасці з нас гэты прагулачны карабельчык амаль адзінае, што сёння нагадвае пра раку, як пра транспартную артэрыю. А ці задумваліся вы, што калісьці Нёман быў адной з галоўных дарог, якая злучала Гродна з усёй Еўропай? Пра гэта і пагаворым. Праз Нёман Гродна заўсёды быў звязаны з Літвой, а праз Аўгустоўскі канал і з Польшчай. За 10 стагоддзяў па рацэ праходзілі самыя розныя судны. У часы Кіеўскай Русі гэта былі гандлёвыя ладдзі, а пачынаючы з сярэдзіны 19 стагоддзя тут можна было сустрэць рачны флот з усходняй Еўропы. Але сапраўдным гаспадаром ракі стала Віціна, вялізны пласкадонны драўляны карабель. Назву яна атрымала ад слова віць, бо дошкі яго корпуса не збівалі цвікамі, а сшывалі і скручвалі вяроўкамі. Будавалі такія судны толькі на Нёмане. Аднамачтавыя даўжынёй да 50 метраў, яны бралі на борт да 200 тонн грузу, пераважна збожжа. У бок каралеўца сучаснага Калінінграда везлі збожжа, каноплі, тлушч, смалу, сала і спірт, а назад з еўрапейскіх гарадоў соль, мэблю, віно, селяцы і тканіны з бавоўны і шоўку. Спуск па цячэнні быў небяспечным, а вось вярнуцца ў Гродна супраць плыні аказвалася яшчэ цяжэй. Каб пацягнуць Віціну назад, наймалі цэлыя брыгады віціннікаў, звычайна мясцовых сялян, якія так зараблялі дадатковую капейку. Не менш важным грузам заставаўся лес, адно з галоўных багаццяў Панямоння. Яго спускалі па рацэ плытамі, а плытагон цэлы дзень кіраваў плытом са звязаных бярвёнаў, адштурхоўваючыся адна доўгай жэрдкай. Найбольшую небяспеку уяўлялі ўчасткі з каменным дном, дзе плыт мог лёгка разваліцца. Параходы прыйшлі на Нёман не адразу. Толькі ў красавіку 1852 года купец з Беластока Нохум Мінц звярнуўся да ўладаў з ідэяй наладзіць рэгулярныя пасажырскія перавозкі. Ідэю рэалізавалі праз 4 гады. У 1856 на рацэ з'явіўся першы параход Вільня, сабраны ў Германіі. Матор у яго быў слабенькі, усяго 10 конскіх сіл, таму шлях ад Друскенік супраць цячэння займаў больш за 6 гадзін. Параход Вільня быў толькі пачаткам вялікай гісторыі. Праз паўстагоддзя на Нёмане курсіравала ўжо не менш за 15 параходаў, а 2 з іх нават насілі імя горада – Гродна і Гродно. У міжваенны перыяд менавіта параход стаў самым танным і папулярным спосабам дабрацца да навакольных мясцін. У 1930-е гады рака фактычна выконвала ролю гарадской магістралі. У выхадныя і святы гродзенцы маглі проста набыць квіток і адправіцца ў кароткую вандроўку на цеплаходзіку. Найбольшай папулярнасцю карысталася невялікае судна Смігвы, якое пасля абеду кожныя 2 гадзіны адыходзіла ад прыстані вайсковага веславога клуба. Адны пасажыры накіроўваліся ў бок Румлёва, іншыя выбіралі маршрут да Крэйдавых гор раёна сучасных Пушкоў. Менавіта тады, у пачатку 1930-х, на Нёман выйшлі больш сучасныя судны з дызельнымі рухавікамі, аздобленыя гербам горада, аленем святога Губерта. Разам са Смігвы пасажыраў вазілі і значна большыя караблі. Ягелло умяшчаў да 300 чалавек, а Ядвіга каля 200. Ад прыстані каля моста Пілсудскага, сучаснага старога, штодня адпраўляліся рэйсы ў бок Лунна і мастоў. Пасля вайны рух аднавіўся хутка. Ужо ў красавіку 1945 года па Нёмане зноў пайшлі параходы. Адпраўной кропкай для ўсіх гэтых маршрутаў служыў рачны вакзал. Будынак на беразе з уласнай прыстанню. Узведзены яшчэ ў канцы 1920-х, ён меў усё, што і звычайны чыгуначны вакзал. Касы, невялікі пакой чакання, кабінеты адміністрацыі і буфет. Гэты будынак стаіць на набярэжнай і сёння. Цяпер у ім працуе баш. У 1960-70-х на Нёмане з'явіліся новыя тыпы суднаў. Хуткаходны цеплоход таксі на падводных крылах Венера і цеплаходы на паветранай падушцы Зарніца. З жніўня 1974-го Зарніца вазіла гродзенцаў да мастоў, а праз 2 гады у красавіку 1976-го падобны маршрут адкрылі і да Друскенік. Тады ж побач з усім вядомай Вольгай Соламавай на рацэ працавала яшчэ адно судна – Віктар Усаў. Дарога ад Гродна да Друскенік займала 4 гадзіны, а вяртанне супраць плыні цэлых 6. Некаторыя гродзенцы і сёння ўзгадваюць, як самі ездзілі гэтым цеплаходам у суседні горад папіць кавы. Пасля развалу Саюза Віктар Усаў апынуўся ў Літве, дзе яго капітальна адрамантавалі, змянілі назву і доўгі час судна катала турыстаў у Друскеніках. Ужо да сярэдзіны 1960-х пасажырскае суднаходства пачало прайграваць аўтобусам. Дарога да Друскенік цеплаходам займала 4 гадзіны, а аўтобусам усяго адну. Попыт на рачны транспарт скарачаўся ўсё дзесяцігоддзе, а ў 1980-е зусім абваліўся. Старыя параходы і зарніцы здавалі на металалом. Адну з зарніц пасля распаду СССР пераабсталявалі ў рэстаран на вадзе і паставілі ў сажалку
сажалку на вуліцы Рэпіна. Праіснаваў ён нядоўга. Судна згарэла. Як мы ўжо згадалі, Віктар Усаў вазіў турыстаў у Літве, а Вольга Соламова штолета працуе на Аўгустоўскім канале, бо сам Нёман зрабіўся занадта плыткім для суднаходства. Калі вам спадабалася гісторыя, з вас падабайка і падпіска на канал, а ў каментарах пішыце, пра што яшчэ з гісторыі Гродна вам было б цікава пачуць.